Эй, сябры, прывітанне. Сёння мы з вами пагутарым пра гатэль, які 5 зорак. То есть гэта лепшыя гатэлі, у якім мы былі. Вось. І што ў ім такога? Давайте палядзім. Так, у мяне ёсць нейкія нататкі. Будзем ісці. Так, клімат-кантроль. Першае. То есть вось тут бачна, што ёсць нейкія сетачкі. Тут. І гэта павінна працаваць вось гэтым пульцікам. Але тут нічога не працуе. Я так разумею, не ведаю, ці толькі пабудавалі і гэта яшчэ не працуе, ці проста гэта зламана, але гэта ёсць, калі гэта будзе працаваць, то 5 зорак гатэль. Так, круто. Прычым вось на гэтую камнацюшку і вось на гэтую камнацюшку ёсць свой. Таксама, які не працуе, але дзірачкі у нас ёсць для таго, каб воздух кудысьці шоў. Так. Ого, привет! Тэлевізор Samsung. Так, просто у нас ёсць тэлевізор і ён Samsung. То есть ва ўсіх гатэлях, у якіх я быў, тэлевізоры былі не пойми што марка, і даволі маленькія. Тут у гэтай камнацюшкі адзін і у гэтай камнацюшкі другі. Абодва ў інтэрнэт падключаны. Ідзем далей. Хуткі інтэрнэт. Гэта наогул цікава, таму што зараз я пішу відэо, таму што інтэрнэт атрубіўся. Гэта месца ў гарах, і тут толькі адзін правайдер. Ён не працуе і ўсё. І ўвесь гатэль зараз без інтэрнэта. Вось, но калі ён быў 2 гадзіны таму назад, то ён быў хуткі, кава-машына. Про такую я толькі чытаў. То есть гэта машына, куды ай-яй-яй, нешта упала. Капсулі укладваюцца. Ну, пра гэту машынку я, напэўна, асобны відэо зраблю. Ну, гэта цікавая канцэпцыя для разважання. Вось. Далей. USB зарадка. То есть у нас есть USB зарадочка. Так, дошка и утюг. Ну, это не буду показывать, просто есть. Дошка и утюг. Да, так. Кепские. Яшчики с доводчиком. То есть тут просто есть яшчик. І калі яго штурхаеш, ён сам чик. То есть гэта каштуе грошаў і не эканомілі на нейкіх такіх штуках. Таксама можна сказаць про, напрыклад, дзверы. То есть у нас ёсць дзвер і ручка даволі дарагая, то есть металічная, і самі дзверы. Самі дзверы, яны даволі, як это, тоўстыя, напэўна. Вось гэта не вельмі дапамагае ад гукаў, але прыемна, калі ў цябе дзвер такая масіўная. Але гэта не масіў, конечно. Так, ідзем далей. Прахадныя выключальнікі. Итак, у нас ёсць, напрыклад, тут уключаецца, выключаецца. І тут таксама. Ой, не то, вось. Далей, добрыя матрасы. То есть мне спина калі-нікалі баліць. Вось, і тут у нас матрас даволі добры. Балкон даволі вялікі. То есть метраў, я не ведаю, можа 5 на 1,5. Вось, конкретно у нашым нумары. Далей, тут ужо ёсць душик, і ён крыху асобна ад ванны. Не ванны. Тут туалета, прыбіральня. Вось. І атрымліваецца, што калі тут ты моешься, то сюды амаль нічога не попадае. У бюджэтных гатэлях гэта не так. Вось. Тут ужо да мяне прыйшлі. Далей, у нас ёсць вушныя палачкі, зубныя шчоткі ад гатэля. То есть вот такие вот щеточки одноразовые, вот у таких вот штучках тут были.
Так, і ось тут ватка і там вушныя палачкі. Ось, бачна. А вы напішыце, што яшчэ можа быць у крутым гатэлі, чаго не было у нашым нумары. Самым крутым пакуль, у якім мы былі. Всё, всім да сустрэчы. Дапаўненне. Радня Волечкі. Не кажыце ей, што тут не было прыбрана. Всё.